маладых капуцынаў, брата Ігора Ползуна і Максима Воронюка. Дазвольце, што ў першую чаргу менавіта іх прывітаю. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie z Świętego Ewangelia powodle Macieja. Chwała Tobie, Panie. U той час прийшла до Євуса мати синов Заведея со своими синами и поклонилася, как попросить его об нечем. И он же сказал ей, чего ты хочешь. И она отказала. Скажи, как Гетя, два сыны мои сели у твоим владарстве, один праворуч, а другий леворуч тебе. Нехай приступят братья, якие хочут сражиться Wiedźmia, Manajskia śluby. Brat Igor Kolzun. Присутнічую. Brat Максим Воронюк. Присутнічую. Я так сабе уяўляю, што звычайна, калі мы становімся сведкамі новага, чарговага людскога жыцця, мне здаецца, што, наверное, у першую чаргу мама, таксама і тата задумваюцца, якая будучыня будзе у іхнага сына альбо іхнай дачкі. І, канешне, заўсёды, мне здаецца, што заўсёды, кожны з бацькоў думае пра тое, што гэтая будучыня будзе як найбольш шчаслівай, што ніколі не ўбачыць хмару, што ніколі з ягоных вачэй не выкаціцца слеза і так далей, і так далей. Яшчэ недаўна хрысціянскім звычаем таксама было, калі нараджаецца дзіцё, то імя выбіралі не таму, што яно такое прыгожае, як хочацца бацькам, а глядзелі ў каляндар і задумваліся, які святы з'яўляецца апекуном для гэтага чалавека. І простай мудрасцю людзей было тое, не толькі жаданне, каб жыццё гэтага дзіцяці было б шчаслівым, але і таксама шуканне спосабу, каб гэты чалавек, яшчэ вельмі маленькі чалавек, не быў у жыцці самотным, каб ён не быў адзінокі, каб яму нехта спадарожнічаў, каб яго нехта падтрымліваў. І шукалі святого. І таксама, між іншым, хрост, які ў першую чаргу азначае нашу. Ці хочаце дасканале ахвяраваць сябе Богу праз новае і канчатковае права вечных шлюбаў у нашым серафімскім ордэне? Ці хочаце з Божай дапамогай прыняць і захаваць аж да смерці гэты лад жыцця ў дасканалай чыстасці, паслухмянасці і беднасці, які для сябе і для сваіх братоў абраў святы Францішак, перамаючы прыклад Ісуса Хрыста і яго беззагаднай маці.
Чи хочете досконало захоплять Божие приказания, евангельские парады, наше правило, старанно здобываючи полноту любови до Бога и ближних? Так, прошу. Чи хочете, умоцненые Святым Духом и вглядаючи в обличчя Христа, який прийшов служить, а не как Йому служили, як меншие брати, ущо своє життю отдать по службі Божому люду? Так, прошу. Служите Богу. Святая Мария, Богородица, святый Николай, все святые ангелы, святый Иоанн Креститель, святый Юзеф, Бернардини, святый Дегафу, святый Петр с Алькантары, святый Фелисий с Канталиже, святый Пасхалисий, Ad laudem et gloriam Sanctissime Trinitatis. Ego frater Igor Colzum, divina inspiratione impulsus ad Evangelium et vestigia Domini nostro Jesu Christi, precius succenda, coram fratribus, ad sanctitatibus in mani scenda, firma fede et voluntate. Vero Dio Patri Sancto et Omnipotente, vivere toto tempore vitae mea in obedientia sine proprio et in castitate. Atque simul profetor vitam et regulam fratrum minorum, a Papa Honorio confirmatam, fideliter observare secundum constitutionis ordinis fratrum minorum Capucinorum. Me igitur toto corde, quic fraternitati committo ut Spiritus Sancti operatione exemplio Mariae Immaculate intercedente Patre nostro Francesco et omnibus sanctis fratribus adjuvitatibus in Dei ecclesiali comimunque servitium perfectam perseguer peritate. Ad laudem et gloriam Sanctissime Trinitatis. Ego frater Maxim Varagio, divina inspiratione impulsus ad Evangelium et vestigia Domini nostri Jesu Christi, precius sequenda coram fratribus abstantibus in manibus tuis, frater Alexenda, firma fide et voluntate. Voveo Deo Patri Sancto et Omnipotenti, vivere toto tempore vitae mea in obedientia sine proprio et in castitate. Atque simul profiteor vitam et regulam fratrum minorum a Papa Honorio confirmatam fideliter observare secundum constitutiones ordinis fratrum minorum Capucinorum. Me igitur toto corde cui fraternitati committo, ut Spiritus Sancti operatione, exemplo Mariae Immaculata, intercedente Patre nostro Francesco,
et omnibus sanctis, fratribus, in Dei Ecclesiae hominumque servitum perfectam per saecula caritatem. Existi ut divina natura consortes officeres et in tui misericordia amores tui consilium nec ad peccatum extinguere nec mundi crimina valerunt mutare. Et enim temporum primordiis novi justum Abelem prebuisti innocentis conversationi mystere enim paschali mundum ineffabile caritate redelit suamque sanctificavit ecclesiam quia te Dominus Spiritus dona promeruit. Tu autem Pater voce sugerente paracliti in numeros attraxisti filios ad Christe sequere. Гэта вельмі цяжка, бо у некалькіх словах, але таксама і цяпер гэтае хваляванне, якое я маю. Але дазвольце, браты, што я перш за ўсё хацеў бы падзякаваць вам, шаноўны владыка, за гэтую святую імшу, за вашу прысутнасць паміж нас, за тое, што вы заўсёды моліцеся разам з намі. І дзякую вам за waszą malitwę. Biskupie Alechu, moi drodzy bracia kapucyni, ja chciałbym też w języku białoruskim coś powiedzieć, w tym pięknym, melodyjnym języku, ale potrafię powiedzieć tylko dziękuję, więc niech te słowa właśnie... Ту щирую велику вдячність, яку, напевно, кожен з нас сьогодні тут переживає. Але не можемо забитися на те, що від самого початку наша зустріча – це удячність, бо Евхаристія, в прикладі це слово означає удячність. Сьогодні ми дякуємо з самого початку Богу за дар наших братов. І тому те, що тут відбулося сьогодні, чого ми були свідками, це шлюб, вічний шлюб, який склали перед Богом, повинен бути, сподіваюся, що так буде протягом Евхаристії у вашому житті. Бог, який дає святої наміри і допомагає. Я не знаю, що ти